Беларусі імаверна затрымалі Александра Шакуціна, буйнога бізнесоўца, блізкага да Лукашэнкі. Паводле інфармацыі, якую атрымала выданне «Наша Ніва», гэта адбылося яшчэ на пачатку тыдня. Суразмоўца нашай Нівы распавёў, што прынамсі з 7 кастрычніка Александр Шакуцін не начуе ўдома. Паводле яго справаю бізнесоўца займаецца дэпартамент фінансавых расследаванняў. І звязаная яна з падаткамі і вядзеннем справаў на Амкадоры. У яго было два таких вялізных праекты. Першы – гэта ягоная імперія машынабудаўнічая Амкадор, якая залезла ў вялізныя даўгі, якія зараз мусіць вяртаць дзяржава. А другое – гэта будаўніцтва шматфункцыйнага комплекса Шантер-Хіл у Мінску, які таксама будаваўся на ільготны кітайскі крэдыт, які зараз трэба таксама вяртаць дзяржаве. Я думаю, што можа быць проста у Лукашэнкі лопнула цярпенне ў дачыненні да свайго няўдалага пратэжэ. Сёлета ў сакавіку Лукашенко адабраў у Шакуціна Амкадор ды перадаў яго пад кантроль Белазу. Пасля Лукашенко заявіў, што прадпрыемства знаходзіцца ў складаным становішчы ў выніку дзеянняў мінулага ўладальніка.